Здароўкі народ, вітаю вас на канале Белгеймінг. Зусім нядаўна мой асноўны кантролер Xbox Series, на жаль, выйшаў з ладу, таму мне патрэбна была бюджэтная замена, каб карыстацца ім некаторы час. Я не хацеў траціць яшчэ $100 на афіцыйны кантролер, таму пачаў шукаць больш танныя альтэрнатывы. Дарэчы, можаце павіншаваць мяне з першым аглядам на перыферыю. Ну і уласна такім чынам у мяне ў руках апынуўся вось гэты проста SMX X05 Pro. Альбо, як кажуць у Амерыцы, Easy SMX X05 Pro. Шчыра кажучы, я чакаў, што гэта будзе проста, нармальна, пакуль я не данесу свой улюблены кантролер ад Xbox у сервіс. Але пасля штодзённага выкарыстання на працягу тыдня я магу сказаць шмат добрага пра яго. Дык вось, сёння я пакажу вам, які ён, што мне спадабалася, што не спадабалася і ці варта яго набываць. І першым мы пачнем, калі вам падабаюцца такія агляды гульняў і тэхналогій, не забудзьцеся націснуць кнопку «Падабаецца» і падпісацца на гэты канал. Гэта вельмі дапамагае і дазваляе мне ведаць, што вы хацелі бачыць больш такіх відэа. Ну а цяпер давайте паглядзім бліжэй. У досыць просценькай скрынцы нас сустракаюць інструкцыя, кабель, адаптер і уласна сам геймпад. І я вельмі не раю ігнараваць гэту інструкцыю. І першае, што я заўважыў, гэта якасць зборкі. Гэта версія ў чорным колеры. І падабаецца вам колер ці не, гэта цалкам асабістае пытанне. Але я лічу, што ўжывую ён выглядае вельмі крута. Ну а што яшчэ важней, гэта тое, што ён не адчуваецца танным. Пры сцісканні няма ніякіх дзіўных рыпаняў. А гумавыя накладкі на задняй панелі робяць яго вельмі зручным у руцэ. Звычайна я гуляю на некалькі гадзін запар, і падчас інтэнсіўных гульняў мае рукі пацеюць. На шчасце, гэты кантролер ніколі не быў слізкім. Кнопкі таксама нечакана прыемныя. У Easy SMX тут выкарыстоўваюцца механічна-мембранныя кнопкі, таму яны маюць мяккі ціхі клік замест гучнага пластыкавага гуку, які маюць некаторыя кантролеры. Калі вы любіце гуляць позна ўвечары, вы абавязкова гэта зацэніце. Геймпад адчуваецца спагадлівым, і нават пасля тыдня інтэнсіўнага выкарыстання ўсё застаецца надзейным. Вядома, знешні выгляд не мае асаблівага значэння, калі кантролер працуе дрэнна, але, на шчасце, менавіта тут X05 Pro мяне найбольш здзівіў. Найбольшай асаблівасцю з'яўляюцца джойстыкі з эфектам хола. Не ўдаючыся ў занадта шмат тэхнічных дэталяў, скажу проста, што датчыкі хола не залежаць ад фізічнага кантакту, як традыцыйныя аналагавыя джойстыкі. На практыцы гэта азначае, што іх значна меншая схільнасць да дрейфу з цягам часу. Адразу з скрынкі гэтыя джойстыкі адчуваюцца гладкімі і дакладнымі. На здзіўленне, падчас прыцэльвання нават у стралялках я не адчуваў аніякіх праблемаў, акрамя маіх крывых рук. Кіраваць стырном у аўтамабілях таксама было досыць прыемна. Яшчэ адна асаблівасць, якая мне вельмі спадабалася, гэта магчымасць заблакаваць трыггеры. Пад кожным з куркоў ёсць невялікі перамыкач. Яго можна проста перамыкнуць пасярод гульні, і ход трыггера стане значна карацейшым. Як гэта выглядае на практыцы? Для гоначных гульняў я пакідаю поўны ход курка ўключаным, але для стралялак кароткі рэжым прыкметна паскорыць стральбу. Здавалася б, гэта такая простая функцыя, але як толькі да яе прызвычаешся, цяжка вярнуцца да яе адсутнасці. Яшчэ на задняй панелі ёсць две дадатковыя кнопкі M1 і M2. Перарабіць іх вельмі проста. Вы можаце прызначыць ім практычна любую кнопку непасрэдна з кантролера. Але што мяне яшчэ больш здзівіла, дык гэта тое, што вы таксама можаце прызначыць напрамкі джойстыкаў альбо запісаць якія-небудзь простыя макрасы без усталёвак праграм. Усё робіцца непасрэдна на самім кантролеры. І, шчыра кажучы, мне гэта таксама спадабалася. Занадта шмат перыферыі сёння патрабуе запампоўкі фірмовых праграм. А тут ты проста бярэш кантролер, налажваеш яго за некалькі секунд і ўжо гатовы гуляць. Дарэчы, гэтая падсветка таксама рэгулюецца пры дапамозе кнопак на самім кантролеры. Адключыць яе цалкам можна. Варта таксама адзначыць час аўтаномнай працы. Пасля прыкладна тыдня рэгулярных гульняў у мяне не было вялікіх нараканняў. Я не цягнуўся пастаянна да зараднага кабеля, што, здаецца, добрая прыкмета. Бяздротавая сувязь таксама была стабільнай. Падчас гульняў у мяне не было выпадковых абрываў альбо прыкметнай затрымкі. І як вынік, ці можна назваць яго ідэальным? А вось і не зусім. Найбольшы недахоп для мяне гэта вібрацыя трыггера. Так, яна ёсць і яна працуе. Але ў параўнанні з афіцыйным кантролерам Xbox гэтыя маторчыкі адназначна слабейшыя. Калі вы прызвычаіліся да імпульсных трыггераў Microsoft, вы амаль адразу заўважыце розніцу. Ну і гумавыя бакавіны стыкаў. Як мне здалося, без спецыяльных накладак для джойстыкаў яны будуць вельмі хутка сцірацца. Мне вельмі складана назваць гэтыя недахопы крытычнымі. Гэта проста тое, пра што
варта ведаць перш чым купляць. Дык ці мог бы я параіць гэты кантролер пасля тыдня выкарыстання? Калі коротка, так. За досыць прыемны кошт можна атрымаць джойстыкі з эфектам хола, зручныя ручкі, ціхія кнопкі, блакіроўку куркоў, дадатковыя кнопкі з падтрымкай макрасаў, добры час аўтаномнай працы і высокую якасць зборкі. І калі ён каштуе танней, чым геймпад Xbox, я лічу, што гэта сапраўды ўражлівы пакет. Калі вы шукаеце якасную часовую замену, як я, ці вам проста патрэбная добрая прылада, то, на мой погляд, ён таго варты. А калі вы ўжо ўладальнік такога кантролера, дайце ведаць, што вы аб ім думаеце ў каментарах. Ну і пра свае альтэрнатывы таксама пішыце ў каментарах. Як заўсёды, калі вам спадабаўся гэты агляд, не забудзьцеся паставіць падабайку, падпісацца на канал і паглядзець у спасылачкі. Там можна падзякаваць аўтару кубачкам кавы. Наўпрост як вось гэтыя крутыя людзі. Усім вялікі дзякуй за прагляд і падтрымку. Да сустрэчы зусім хутка.